б'ють звони, писам співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єсус Бавця в Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, этой день святый погодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звони, пицам співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єсус Бавця в Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, этой святый погодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Збираемся сёння у Доме Божьем, прагнем просіць у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Сёння азначаем урачыстасць у небаўшэсця Пана. Ахвяра святой імшы складаецца за памерлую Інесу Ралько. Просім, каб добры Бог прыняў яе у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле
Дякуем Тобі, для великой хвалы Твоей, Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Мани Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Маранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, у небо шествие Твоего Сына, это узвышение человечей натуры. Прими от нас подяку, якой мы полные святой радости Тебе узносим, с надеей, что, як члены мистичного тела Христа, злучимся з им нашим головою в вечной славе, які с Тобой живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читание книги «Дзею апостолаў». Першую книгу я написал Теофіле про ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які узнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусаліма, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраэля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме, і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажна да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна узіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад ім у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог грозный, Пан наивышейший,
вялікі валадар над усёй зямлёю. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму валадару, спявайце. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, бо валадар усёй зямлі Бог, яму гімн заспявайце. Бог валадарыць над народамі, Бог сядзіць на сваім троне святым. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, Бог Пана нашага Езуса Христа, Отец славы, даў вам духа мудрасці і адкрыцця ў пазнанні Яго і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай для святых, і якая нязмерная веліч моцы Ягонай у нас, веруючых праз дзеяння магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Хрысце, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Скончення веку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Заканчэнне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табі, У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус, і калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі, дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам, і вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Гэта Слова Пана. Хвала Табі, Христе. Паслухаем пастырскае слово нашага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. Умілаваныя ў Хрысце, браты і сёстры, сёння мы святкуем цудоўную ўрачыстасць у небаўшэсця Пана. Гэтая падзея, якую мы адзначаем праз 40 дзён пасля ўваскрасення Езуса Хрыста, дае нам упэўненасць,
што смерць Хрыста мела сэнс, што цярпенне Езуса, Яго ахвяра на крыжу ў Вялікую Пятніцу не былі дарэмнымі. У Васкрасенне Хрыста ўмацоўвае нашу перакананасць у тым, што Ён перамог смерць. Пасля свайго Васкрасення Езус шмат разоў пацвярджаў, што Ён жыве, суправаджаючы сваіх вучняў у дарозе, развейваючы іх сумневы, дапамагаючы ім пазбавіцца ад няўпэўненасці і страху. Езус спачатку сам адшукаў сваіх вучняў. Ён як бы здабываў іх і вырываў з апатыі, смутку, дэпрэсіі, пачуцця разбітасці, раз'яднанасці. Ён збірае сваіх разгубленых, зраненых, расчараваных вучняў, як пастыр авечак, каб на іх вачах узнесціся на неба і назаўсёды пакінуць у іх памяці і ў іх сэрцах гэты вобраз, накірунак да неба, у вышыню, да горняга. Папа Бенедыкт XVI звяртаў увагу, што ў небаўшэсце Пана гэта апошні акт нашага вызвалення з няволі граху, і гэтая таямніца азначае неўміручасць не толькі душы, але і нашага цела. Ён азначаў, што вучні вярталіся з радасцю, бо яны не адчуваюць сябе пакінутымі, яны не думаюць, што Езус адышоў ад іх далёка і знік у нейкім недасяжным для іх небе. Яны упэўненыя ў Яго новай прысутнасці. Радасць вучняў пасля небаўшэсця дапамагае нам правільна ўспрымаць гэтую падзею. У небаўшэсце гэта не адыход у нейкую аддаленую сферу космасу. Гэта пераход да пастаяннай блізкасці, якую вучні перажываюць, настолькі глыбока, што яна нараджае трывалую радасць. Сапраўды, нягледзячы на развітанне, вучні Хрыста вярталіся радасныя, бо ўсведамлялі вялікае дабро, якое небаўшэсце Пана прыносіць усяму чалавецтву. У небаўшэсце Езуса Хрыста ажыўляе нашу надзею, таксама на ўдзел у паўнаце жыцця з Богам у нябеснай славе. Мае дарагія, у небаўшэсце быццам бы паказвае нам, жыццё – гэта пілігрымка, а не канчатковы пункт прызначэння. Сённяшняя ўрачыстасць у небаўшэсце Пана сведчыць, што Езус не пакінуў нас. Ён нас апярэдзіў, а не ўцёк на неба. Хрыстус узнёсся, каб падрыхтаваць нам месца, а нам пакінуў заданне. Неба – гэта не нейкая казачная краіна, а мэта нашага жыцця. Там наш Айцец, там ёсць месца для кожнага з нас, і Езус вядзе нас туды. Але Ён не хоча, каб мы проста сядзелі і чакалі. Езус не гаворыць, глядзіце ў неба і рабіце селфі з аблокамі. Ён нібы кажа нам, сведчыце сваім жыццём і дапамагайце. У небаўшэсце гэта не завяршэнне, гэта толькі пачатак, старт. Езус паказвае, цяпер вы павінны дзейнічаць і выконваць тое, чаму я вас вучыў, дзеля дасягнення мэты вашага жыцця, дзеля вечнасці. І яшчэ Езус сказаў, тое, што сапраўды змяняе ўсё. Я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Такім чынам, нават калі мы часам адчуваем сябе адзінокімі, разгубленымі або расчараванымі, Ён заўсёды з намі. Нават калі здаецца, што неба маўчыць, Езус дзейнічае. Калі ёсць спакуса здацца, Ён верыць у цябе больш, чым ты сам у сябе. Таму, браты і сёстры, нельга нам стаяць на месцы і толькі ўглядацца ў неба, а трэба вучыцца жыць так, як вучні Хрыста. Сведчыць, любіць, змагацца за дабро, міласэрнасць і спакой, і быць упэўненымі, Езус ужо падрыхтаваў месца для кожнага з нас. Мае дарагія, будзем жа нястомнымі сведкамі Хрыста, каб іншыя, гледзячы на нас, умацоўваліся ў веры, каб мы былі вестунамі спакою і надзеі для ўсіх, каго сустрэнем на сваім шляху. Заахвочваю працягваць абвяшчаць добрую навіну, якая перамяняе і дае жыццё.
Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці Касцёла, заўсёды суправаджае нас у імкненні быць вернымі сведкамі Хрыста і Яго Евангелля. Заступаецца за нас і вядзе да свайго Сына. На нястомнае і руплівае апостальства і сведчанне добрай навіны са шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святога. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. А зараз устанем і вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Молімся за тых, хто прыбывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлую Інесу Ралько, просім, каб добры Бог прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за памерлую Барташевіч Марту. Цябе просім. Просім Божай ласкі, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, выздараўлення для Рамана Ліпніцкага. Цябе просім. Молімся за нас, удзельніку гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Вера збавчая Христа, в тобі плоди, що земля дала, хлібом аньолов становятся. Білий хліб в руках святарських, ти прийми наш добрий Ойче, каб я став Христовим тілом, як народ покорно просить, полная величия хараства, ах, вера спавшая Христа, в доме плоды, что
земля дала, хлеба манёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Ойче, спрадвечный, покорно складаем Тебе гэтую ахвяру во урачыстасцю небаўшэсця Твайго Сына. Дазволь, просим, каб праз гэты святы абмен дароў мы ўзнеслі наше сэрцы да неба, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Узнавалась и мы давала нам. Подякуем Пану Богу нашему. Он нагида и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі. І на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніць на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещай вслед Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего престя хвали. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына,
ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі, стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные». Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягону.
Радуйся, Дева Маці, бо Христос устав з мертвих. Аллилуйя. Прапанам нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай ямулю тлінний, моцая гляви, збавчає крижовой, сам приходить у своей любови, на грех и слабость племени Адама. Бог милосердный, слитостью спогляну, простаемницу, слово вделавлення, дав свого Сина, грешним на збавлення. Збавці огляда, надалі триває, у Евхаристії Ісус пробиває, Божий учитель, забаве научням, правда збавлення стала несли людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, словы Христа свято знов вымовляем. Святые дары Духом от Святого Ты равняй силой кровь Христову. Для хлеба с неба отчиняймо сердце, днем наисвятейшим нездарма залиться. Урим не только моць дає Бог людям, Сина дає нам, і щасливі будем. Прапанам нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай ямулю тлінний, моцая хляви, збавчає крижовой, Ён сам приходить у своей любови. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти ось тут.
Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Ісус, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за святої сутяшині. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Молимся. Пане наш Боже, Ти умацавав нас пасхальними сакраментами, ушановуючи Єсуса Христа, який узійшов на небо. Просим, каб Єсус, якого ми прийняли, пробував в нашим смяротним тілі, який живе і володарить на віки вічні. Святий Архангеле Михайле, зараз благословім образики, пам'ятки для діток першокомунійних, які сьогодні прийшли на святую мшу. Брати і сестри, ми зібралися, каб прославляць Бога з нагоди благословення гэтых новых образов, пам'яток, які будуть призначені для поклонення у сям'ї. Просим, молимся. Усемогутний вічний Боже, ми прославляємо Тебе у Твоїх святих, їх праведне життя, приклад для нас, а их заступництво наша опора. Благослови гэтыя образы, и учеников мы просячы об заступництве святых больш старанно имкнулись до святости и стали верными свидками Твоей правды и любови. Праз Христа, Пана нашего. Гляди, якую любов нам дал Отец Небесный наш. Гляди, якую любов нам дал Отец Небесный наш. Как могли быть детьми Яговными, как могли быть детьми Яговными. Гляди, якую любов нам дал Отец Небесный наш. Гляди, якую любов нам дал Отец Небесный наш. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Поміяні наш Чудотворця, став причини оборотця, нам шлях збавлення покажи, край наш отлив.
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія пабожным євангельським життям і адданим служенням поширали сярод братоў і сясцёр пазнання імя Твайго святого, обвяшчаючи Слово Твоє і удзяляючи святыя сакраменты. А дары ласка і хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Радуйся, неба владарка, бо той, кому ты есть маці, з мертвих повстав згодна словом, обіймали за нас Бога. Алілуя, алілуя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися потребі, коли ми в небі співали, Бога Тебе прославляли. Алілуя, алілуя. Сейчас я вам нажму.